Стаіць пры дарозе бацькаўская хата. Калісьці жылі мы ў ёй небагата, але была бульба і хлеб чорны з печы. Было што абуць і накінуць на плечы. Аб гэтым заўжды клапаціўся наш тата, і днём і ўначы працаваў ён заўзята. Тата ўсіх нас вучыў працаваць, і хату бацькоў ён прасіў захаваць. Ніхто ў той хаце мяне не чакае, коровка ў хлеве даўно не рыкае, у вокнах святло не такое гарыць, а хатка сама ў сумоце стаіць. Стаіць пры дарозе бацькаўская хата. Няма ўжо матулі, сышоў даўно тата. Сястрыца памерла, памерлі браты, таму няма сэнсу хадзіць мне туды. Сумую я, калі там праязджаю, дзяцінства, юнацтва сваё успамінаю. Сэрца і душу ностальгія кранае, але ненадоўга услед попускае. Ніхто ў той хаце мяне не чакае, коровка ў хлеве даўно не рыкае, у вокнах святло не такое гарыць, а хатка сама ў сумоце стаіць. Магчыма, не варта да сэрца ўсё браць, але як жа можна яму загадаць? Магчыма, не варта да сэрца ўсё браць, але як жа можна яму загадаць?